асабліва калі ты здымаеш летсплей. Ой-ой-ой-ой-ой, як жа... Ой-ой-ой, як жа так? Ой-ой-ой, гэта ўжо нейкі Final Destination. Малайчына, першая уступная серыя публіцы спадабалася. Твою машынку я адрамантаваў, ты зноў гатовы да бою. Твоя задача на гэты эпізод разгарнуць 5 аўтамабіляў трафіку. Копы, калі што, таксама лічыцца. Таму удачы! Вітаю, шаноўныя, мяне клічуць Джексон. Гэта новая рубрыка Street Rage у Bimg Drive. Вось. Што мы тут робім, ты зразумееш. Ты зразумееш усё ў гэтым відэа. Першая серыя, калі што, была у якасці Bimg Drive Series, у якасці гэтай рубрыкі. Вось, спасылку ты на яе, мабыць, знайдзеш у апісанні, я пака не ведаю. Але падказку, калі што, я пакіну. Калесо зламаў. Добра. Што я казаў? Так. Ты сможаш знайсці гэта відэа. Там будзе якраз першая серыя гэтай рубрыцы. Так, першага мы разгарнулі. Вось, але карацей у нас будуць нейкія заданні, якія мы будзем выконваць. Ой-ой-ой. Ледзь не запрыгнулі на яго. Вось. Таксама у пачатку гэтага відэа я табе хачу прапанаваць, нават не прапанаваць, а запытаць, дапамагчы мне. Я зрабіў пераклад Wallpaper Engine на беларускую мову. Вось, і каб распрацоўшчык заўважыў мой пераклад і дадаў яго ў якасці афіцыйнага пераклада ў Wallpaper Engine, ты можаш перайсці па спасылцы, што будзе у апісанні гэтага відэа, і ў каментарах я таксама пакіну яе. Перайдзі, напішы штосьці. Вось, і гэта будзе вельмі добрая дапамога. Таксама, што я хацеў яшчэ сказаць у пачатку серыі. Калі ты здымаеш відэа на беларускай мове, асабліва калі ты здымаеш летсплей, ой-ой-ой-ой-ой, як жа... Ой-ой-ой, як жа так? Ой-ой-ой, гэта ўжо нейкі Final Destination. Так. Што я казаў? Калі, калі ты здымаеш на беларускай мове, пішы ў каментарах. Вось. Асабліва, калі ты здымаеш летсплеі на беларускай мове, пішы ў каментарах. Таксама гэта вельмі важна зараз для беларускамоўнага змесціва. Вось.
Па-першае, мы зможам зняць з табой відэа. Гэта па-першае. Па-другое, гэта іншыя людзі будуць ведаць, што існуе такой каментар. Толькі запрашаю цябе без спасылак, таму што гэта забаронена правіламі Ютуба. Таму без спасылак просто з свайго каналу напішы, што вось я здымаю па-беларуску. Я гэта заўважу і будзе ўсё добра. Мы выканалі заданне, калі не памыляюся. Так, і мы адразу ж уйшлі ад пайгоні, калі не памыляюся таксама. Таму гэта што пазначае? Гэта пазначае тое, што я цябе запрашаю ў свой тэлеграм-канал. Вось ён, бачыш? Я спадзяюся, я на монтажу гэта зраблю, што я хачу зрабіць. Вось ён. У цябе ёсць QR-код, па якому ты можаш перайсці. Вось, вось гэтыя малюнкі, зроблены штучным інтэлектам па назве гэтага відэа. Вось, таксама ты там зможаш знайсці якраз анонсы маіх відэа. Там ёсць не толькі такія малюнкі, не толькі па гэтай назве. Таму я цябе запрашаю, калі ты падпішешся на канал, далучышся да яго, да канала у Telegram. Да і таксама да гэтага канала таксама далучайся, падпісвайся, націсні падабайку абавязкова і абагуль відэа, гэта было б вельмі цудоўна. Ну, а я спадзяюся, ты гэта ўжо зрабіў. Калі што, спасылка на тэлеграм-канал таксама ёсць у апісанні відэа, таму не забывайся. Ты можаш перайсці праз апісанне, калі ты не можаш адсканаваць QR-код. Таму запрашаю. Вось, спадзяюся, ты ўсё зрабіў, і мы можам працягваць гэтае відэа, так? Спадзяюся, што так. Вось, а калі так, ну, то мы і працягваем тады. Чаму я вырашыў не заканчваць зараз серыю? Таму што вельмі хутка выйшла. Таму мы пройдзем яшчэ раз гэта заданне. Мне, я так чую... Не, ўсё добра. Усё добра. Я адчуваў, што мы зламалі падвеску, але не. Але не, ўсё добра. Так, першае. Не, гэта не ўдалося. Гэта не ўдалося. Тады паехалі далей. Вельмі дрэнна я... Ой-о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 й, ты паглядзі, які Галівуд. Але ж... Пачакай, што? Вось так? Як гэта адбылося увогуле? Ну, добра. Яшчэ раз. Пагналі яшчэ раз. Добра. Добра. Пагналі яшчэ раз. Я таксама скажу, калі ты не ведаў, але гэтую рубрыку вядзе Александр Дэрбевіч. Ён мой уласны персонаж BeamNG Drive. Вось.
у рубрыцы BeamNG Drive Stories. А чаму я ехаць не магу? Я ехаць не... Я пераключыўся выпадкова на ручную коробку перадач. Так, гэта ўжо які быў трэці? Ну, будзем лічыць, што гэта быў трэці. Або другі. Бляха, я не памятаю. Окей, добра. Гэтага мы не разгарнём, яшчэ і самі... Так, вось так. О, добра. Добра, я табе дзякую, грузавічок. Так, ну гэтага мы не разгарнулі. Таму паехалі далей. Ой-ой-ой, штосьці зусім дрэнна з падвескаю. Таму... Разгарнулі, гэта ўжо добра. Так, хай будзе гэта чацвёрты, больш не менш, таму я спадзяюся, што я не менш зрабіў. Добра, гэтага разгарнулі. Ну окей, добра. Давай яшчэ аднаго. Бляха, я вось зараз скажу, што яшчэ аднаго і разаб'юся дзе-небудзь, што цалкам знішчу аўтамабіль. Так, вось так, добра. Што я... добра. У мяне яшчэ ёсць шанец уйсці. Так. Ён прычапіўся ка мне. Я выпадкова, ну... Добра. Тады будзе відэа з большым працягам. Ох, як прыгожа выйшла. Ой, я штосьці не... Вось так, добра, гэта другі быў. Так. Гэта быў другі. Я калі з вамі размаўляю, шчыра кажучы, не магу. Нічога лічыць. Так, добра. Гэта быў чацвёрты. Цішэй! Я цябе таксама запрашаю і паглядзець BeamNG Drive Stories. Таксама цікава. Добра. Зрабілі ўсё і зараз нам трэба б схавацца. Ну, дык і ўсё, мы схаваліся. Мы ўжо схаваліся. Мы ўжо уйшлі ад копаў. Ну, мы ўжо уйшлі ад копаў. Ну і ўсё. Тады я дзякую цябе за прагляд гэтага відэа. Спадзяюся, што ты ўжо націснуў падабайку. Таксама спадзяюся, што ты пакінуў каментар свой. Гэта таксама дапаможа алгарытмам Ютуба паказваць гэтае відэа. Вось. Абагуліў відэа. Таксама гэта вельмі добра. І самае галоўнае, я спадзяюся, ўжо падпісаўся на канал і далучыўся, мабыць, да тэлеграм-каналу. Гэта было б цудоўна. Яшчэ раз дзякую табе
Вось такі падвойны дзякуй табе за прагляды гэтага відэа. Ну і усім удачы, усім пакуль.